Ключавая падзея «Тэлемост з Цвярскім дзяржаўным універсітэтам». Іван Меліш нарадзіўся 8 лютага 1921 года ў вёсцы Глінішча Хойніцкага района. Тут у 1983 годзе быў адкрыты мемарыяльны дом-музей. Усенародную славу пісьменніку прынесла яго манументальная трылогія «Палеская хроніка». У ёй Меліш раскрыў лёсы жыхароў Палесся на фоне пераломных гістарычных падзей. Творы пісьменніка перакладзены на многія мовы. Яны па гэты дзень вывучаюцца ў школах і універсітэтах і застаюцца важнай часткай беларускай культуры. Іван Павлович, ён напісаў не толькі роман пра падзеі калектывізацыі 20-30-х гадоў. Гэта той твор, які назаўсёды застанецца ў гісторыі беларускай літаратуры, таму што гэта вялікі нацыянальны эпас. А эпас – гэта найбольш дакладная форма самавыяўлення, самапрэзентацыі народа. У размове прынялі ўдзел магістранты Цвярскога дзяржаўнага універсітэта, члены клуба «Беларуская народная культура».